Мы падрыхтавалі відосік для пачатку. Гэта зборная Італіі па футболе спявае свой нацыянальны гімн. Калі ласачка. Эмацыйна, але яшчэ больш эмоцыяў у італьянскіх рэгбістаў. Калі ласка. Вось глядзіце, прыблізна такое стаўленне да гімна з самога дзяцінства мне падавалася эталонным. Узнікае пытанне, чаму мы не бачылі чагосьці такога ў выкананні беларускіх спартоўцаў? Мо тэмперамент іншы? Окей. Мо я тупа гугліў такое сабе? Окей. А мо тэкст не адпавядае рэчаіснасці? Нагадваю, гэта канал «Загляне сонца». Мы з камандай пераслухалі гімн Беларусі, дзяржаўны маецца на ўвазе, і зрабілі відос з ягоным разборам. Ёсць вельмі яскравыя інсайды. Даглядзіце, калі ласка, да канца, зразумееце, як так атрымалася, што гімн пісаўся нібыта для беларусаў, але менавіта пра нас, праўды, там зусім мала. Ці ўвогуле няма. Яшчэ там схаваны пасхалкі пра камунізм, БСР. Ён пра тую Беларусь, якая вам наўрад ці спадабаецца. Пагналі глядзець. Ніякага гімну БСР ад ягонага стварэння ў 1919 зразумела не існавала. Увесь саюз карыстаўся інтэрнацыяналам расійскай версіі. У 1943 яго замянілі творам са словамі пра саюз нерушымы, рэспублік свабодных. Пісаў гэта Сергей Михалков, той самы бацька Мікіты Михалкова. Дарэчы, вярнуў гэты гімн расіянам Уладзімір Пуцін. У 1944 з'явілася патрэба ў гімнах саюзных рэспублік, бо СССР, як мы памятаем, хутка стала сузаснавальніцай ААН, тыпу як асобная дзяржава. То бок усё гэта ад пачатку рабілася раз пад капірку, два пад сітуатыўную патрэбу не саміх беларусаў, але сталінскай Масквы. Окей, хто напіша? Пытаннічка, бо ўсіх жа расстралялі, а галоўны паэт краіны Янка Купала за год да гэтага ў 42-м таямніча зваліўся ў лесвічны пралёт гатэлю ў Маскве. Але зладзілі конкурс і знайшліся розныя версіі, у тым ліку на словы Міхася Клімковіча. Ён быў адным з нешматлікіх выжыўшых літаратараў, хаця ў 37-м годзе таксама спрабаваў у самагубства. Праўда, не ўдала. Варта азначыць, ад пачатку аўтарам ставілі задачы падкрэсліць ролю Расіі, ролю Сталіна, Леніна і партыі. Пасля Сталіну ўсё адно нешта там не спадабалася і справу замарозілі, а тэксты засталіся. Да пытання вярнуліся ўжо пры Хрушчове. Толькі ў 1956 годзе з шуфляды выцягнулі той самы тэкст Клімковіча на музыку Сакалоўскага, хоць абодва на той час ужо памерлі. Цікавы, дарэчы, лайфхак. Калі хочаце замовіць хіт, але не хочаце плаціць за яго аўтару, проста пачакайце, пакуль яны памруць. Гэта жарт, на всякі выпадак. Ну і тут адразу прыйшлося перарабляць і прыбіраць радкі пра Сталіна. Бо па тэксце Сталін павёў нас к шчасцю ў паход. Засталася версія, якую, магчыма, памятае старэйшае пакаленне нашых гледачоў. Мы, беларусы, з братняю Руссю разам шукалі к шчасцю дарог. У бітвах за волю, у бітвах за долю з ёй здабылі мы сцяг перамог. Гэтую версію ў 2003 годзе змрочна пераграў у сваёй песні «Маё пакаленне» Лявон Вольскі. У бітвах за волю, у бітвах за долю, нас гэты шлях перамог. На пачатку 90-х адбывалася дахалерча дыскусіяў, які ж у маладой краіне мусі быць гімн. Былі варыянты «Радзіма моя дарагая», савецкая, але пазітыўная жыццярадасная версія, можа хто яе памятае. Яе друкавалі на развароце школьных дзённікаў на мяжы 90-х, 2000-х. Я з такімі вучыўся. Радзіма моя дорогая, ты в счастье жаданым живи. Быў варыянт, які прыйшоў да нас з БНР. Мы выйдзем шчыльнымі радамі. Ваяцкі марш Краўцова-Макара. Канешне, пагоня Богдановича. Яшчэ лірычны варыянт «Не загаснуць зоркі ў небе» на вершы Купалы. Трошкі пазней узгадалі нават гімн Багародзіца, які можна лічыць вайскова-дзяржаўным гімнам ВКЛ. Зусім сівая даўніна.
Што цікава, быў варыянт «О Беларусь, моя шыпшына». Сапраўды прыгожая песня на словы рэпрэсаванага паэта Уладзіміра Дубоўкі. Там ёсць цікавы, дарэчы, радок. Зялёны ліст, чырвоны цвет. І думаю, што гэты момант мог бы задаволіць нават чырвона-зялёных беларусаў. Але пакуль ішлі спрэчкі, у якасці гімна на афіцыйных мерапрыемствах выконвалі той стары савецкі БССРаўскі варыянт, толькі без словаў. Вельмі сімвалічны момант. То бок, краіна ёсць, але яна яшчэ не вызначылася са сваім шляхам. Таму Беларусь гучыць, але пра што яна, словы, пакуль не зразумела. І толькі ў 2002 годзе пытанне устаканілася. Да пераробленых раней з савецкіх шаблонаў сцягу і гербу дадаўся такі ж самы гімн. То бок, атрымалася ўжо трэцяя перапрацоўка аднаго тэксту. Калі ў 56 годзе з гімну прыбралі Сталіна, то ў 2002 годзе прыбралі з братнюю Руссю, ну і Леніна. Зусім ён там быў недарэчны. Што ў выніку атрымалася? Зараз давайте паспрабуем разабраць. Давайте акуратна і делікатна аналізаваць месседжы, які нясе ў сябе сучасная версія гімну Рэспублікі Беларусь. Бо ён заўжды гімн, ён коротко описывая психологию народа, историю, сутнасць и некий там вижен будучыні. Мы, беларусы, мирные люди. Окей. Магчыма, аўтару трэба было просто замяніць збратнюю Руссю на нешта нейтральнае, але мирные люди паклалася на шматгадовую тэзу прапаганды пра мирнае неба над галавой, як выключна беларускую опцыю. Зараз у гэтым мірным небе перыядычна з'яўляюцца дроны, але гэта не сёння. Беларусы гістарычна ні разу не мирныя людзі. Уся наша гісторыя войны. Першая ўзгадка Менску пра вайну. У нас пра гэта, дарэчы, была асобная серыя. Калі ласачка, пераглядзіце ці паглядзіце і падпішыце наш канал, нам будзе вельмі і вельмі прыемна. Войны з татарамі, войны з крыжакамі, войны з Масквой. Вайна суправаджала нашых продкаў проста нон-стоп. Такія часы, такая тэрыторыя. Ты мог нарадзіцца ў часы адной вайны, а памерці ў часе іншай, ці на іншай, як яе удзельнік. Таму менавіта найбольш пасіянарнае саслоўе нашага мінулага гэта шляхта. Першасна супольнасць ваяроў. Тых, хто мае свабоду, коня і зброю. Апроч расійскага і савецкай арміі, беларусы служылі ды удзельнічалі ў канфліктах па ўсім свеце. Напрыклад, нашы эмігранты ваявалі на амерыканскім баку ў Карэі, В'етнаме, служылі ў французскім замежным легіёне і заўжды паказвалі сябе дысцыплінаванымі ды ініцыятыўнымі салдатамі. То бок гэта ваярскі ген, які не быў забыты і забіты праз стагоддзі. Беларускія чэмпіёны па тайскім боксе і кікбоксінгу не дадуць нам схлусіць. Урэшце, нашы землякі ва Ўкраіне тут і цяпер лепшы таму прыклад. Адкуль тады, скажыце, ласка, мірныя людзі? Думаецца, гэта такі службовы штамп. Тое, як нас хацелі бачыць каланізатары. Маўляў, вы тут не шаблі махайце, а працуйце. Для гэтага, дарэчы, ёсць адпаведны радок. Мы ў працавітай вольнай сям'і. То бок, нацыя працы, калгасаў і трактароў, як раней казалі пра БСР, зборачны цэх саюза. У працы няма нічога дрэннага, няма нічога кепскага, калі яна свабодная, добраахвотная і выніковая. Але калі ты не маеш свабоды, напрыклад, прадпрымальніцтва, хаваеш свае грошы ў далярах і ў еўра, бо не давяраеш беларускай валюце і беларускім банкам, з працай і працавітасцю неяк не атрымліваецца. Дарэчы, пра тое, як даляр стал нашай рэлігіяй, у нас есть адмысловы відос, калі ласачка, паглядзіце яго. І відос пра бессэнсоўную працу, пра калектывізацыю калгаса у нас таксама маецца. Калі ласка, паглядзіце яго. Ідзем далей. У прыпеве ёсць пра слаўся народаў братэрскі саюз. І далей. Дружба народаў, сіла народаў. Цікава, пра якія народы ідзе гаворка, бо не ўдакладняе аўтар. Гэта народы былога СССР, ці гэта нашы народы-суседзі, ці гэта нацыянальныя меншасці, якія жывуць менавіта ў Беларусі. Зараз гэтыя радкі выглядаюць асабліва трагікамічна, бо па афіцыйных наратывах усе нашыя суседзі, апроч аднаго, ворагі. Калі пра народы ўнутры Беларусі, якія тут жывуць стагоддзямі, дапусцім, ок, але скажыце, калі ласка, а што там, напрыклад, з саюзам палякаў і ягоным лёсам? Чаму ў Беларусі зносяць польскія вайсковыя могілкі? За што сядзіць Андрэй Пачобут,
тут. І гэтак далей. Вось вам і ўся дружба паміж народамі. Мабыць, трэба зноў перапісваць у трэці ці які там раз. Магчыма, нават цалкам дапушчальна. Адказ хаваецца ў радках. Разам з братамі, мужна вякамі мы баранілі родны парог. Бо акурат тут нібы цалкам зразумела, пра якога аднаго брата ідзе размова. То бок, з тэксту прыбралі пра братнюю Русь, але застаўся брат, імя якога не называюць. Ананімны і усім вядомы. Такі Волан-де-Морт папросту. То бок, для Масквы Беларусь заўжды была чым? Заходнім выступам ці заходнім балконам, калі па стратэгічнай вайсковай тэрміналогіі. Тэрыторыя, куды можна напіхаць зброю і арганізаваць плацдарм для наступу на захад. А калі адтуль папруць, у Беларусі ворага прынамсі затрымаюць на нейкі час. Як, напрыклад, у паўночную вайну ці у напалеонскую кампанію 1812 ці у 1941 годзе. Зручна? Зручна. І ўсё роўна, што менавіта Беларусь будзе цярпець найбольш, бо гэта такая краіна-парог, аб які, прашу прабачэння, выціраюць ногі. І ў нашым гімне такая канструкцыя прапісана. І прапісана ўжо шмат гадоў. Што там яшчэ? Сцяг пераможны, радасці сцяг. Сцяг перамог, гэта как бы вельмі цікава. Мо гэта намёк на чырвоны сцяг СССР. Не ведаю, але асацыяцыя чытаецца. Знамя пабеды гэта раўно сцяг перамог. За гэтую версію кажа старая версія гімну, якая была яшчэ пры БССР. Бо там горда ж узвіся ў светлыя высі, сцяг камунізму, радасці сцяг. А сцяг камунізму, вядома, чырвоны. Калі так, дык у гімне РБ дагэтуль схаваны чырвоны сцяг Леніна-Сталіна, такая вось закладачка, пасхалачка. Калі ж гэта радкі пра сённяшні дзяржаўны сцяг Рэспублікі Беларусь, дык не зусім зразумела, дзе і ў якім месцы ён пераможны. Бо нейкіх там вышыняў пад ім, магчыма, апроч спартовых, здабыта так і не было. Гісторыя ў сцяга зусім караценькая, таму і ў мінулым шукаць марна, там нічога папросту няма. У вайсковых канфліктах сцяг не ўдзельнічаў, вайсковых перамогаў нуль. Ну калі не лічыць зноў жа 2020 за вайну з народам, калі сцяг развіваўся над аўтазакамі. Хто тады каго перамог і якім коштам, дадумайце самі. Таксама можна пафантазіраваць, у якой ступені гэта радасці сцяг. А яшчэ ёсць такое. У старой версіі гімна савецкай спяваецца пра «Вечна мы будзем вольныя людзі, жыць на шчаслівай вольнай зямлі». У новую версію гэта не ўвайшло, роўна як і «Слава табе, наш свабодны народ». Сімвалічна. Давайте даб'емся. Калі разабрацца, атрымліваецца, што гімн – гэта набор штампаў пра беларусаў. Мірныя людзі, якія працуюць, з некім там сябруюць, і маюць загадкага брата, які нясе сцяг сваіх перамог, а мы яму ў гэтым працэсе дапамагаем. Ніякіх нагодаў для гонару асабістага, ніякіх фішак, чым мы кайфовы, тлумачэнняў, чаму варта любіць Беларусь, у гімне мы не знайшлі. Магчыма, знойдзеце вы, напішыце, ласка, ў каментарах, калі гэта для вас бяспечна. Вось і не дзіўна, што атрымліваецца гімн чыноўнікам. Гімн, як проста мае быць, як атрыбут, як галачка. Калі цікава падрабязней пра альтэрнатыўныя версіі, пра песні, якія прапрацоўваліся ў розныя гады на ролю гімна, або проста маюць усе якасці для адпавядання такой ролі, можна зрабіць асобны відос. Чаму не? Калі ласка, напішыце ў каментарах, мы абавязкова адрэагуем. Бо гімн гэта ўсё ж такі крэда. Крэда, якое праграмуе на пэўныя пачуцці ды спосаб жыцця. Напрыклад, радкі «Хай воля вечна будзе з намі, а гвалту мы дамо адпор» з ваяцкага маршу БНР гучыць як крэда. А мірныя людзі, якіх вечна садзяць, штрафуюць ці зліваюць газам, іншыя немірныя людзі, такое, на аматара. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Напішыце, ласка, ў каментарах, што вы пра ўсё гэта думаеце, а мы зробім працяг тэмы. І абавязковае, давайце беларусець разам.